На Белсаті навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова, вітаю і пачынаем. Роўна год, як няма звестак пра Мікалая Статкевіча. Да апазіцыйнага палітыка, якога трымаюць у глыбоцкай калоніі, не даходзяць лісты. Гэтак жа, як і родныя, не атрымліваюць ніякіх звестак пра яго. Святлана Сіхановская далучылася да міжнароднай кампаніі «Пакажыце Статкевіча». Я ведаю, дух Мікалая нязломны. Але нават самых моцных людзей нельга пакідаць без падтрымкі і дапамогі. І я заклікаю ўсіх нашых міжнародных партнёраў, медыа, палітыкаў, актывістаў, патрабуйце ад рэжыму паказаць Мікалая Статкевіча. Аказвайце максімальны ціск на рэжым. Нам трэба давесці, што ніякае злачынства не застанецца беспакараным. Праз тое, што ўлады хаваюць інфармацыю аб стане Мікалая Статкевіча, сталі з'яўляцца чуткі пра магчымую смерць палітыка. Рэжым Лукашэнкі ані пацвердзіў, ані абвергнуў гэтую інфармацыю. Мікалая Статкевіча затрымалі ў траўні на перадвыбарчым мітынгу на Камароўскім рынку ў сталіцы. Асудзілі ў так званай справе Ціханаўскага за нібыта арганізацыю масавых беспарадкаў на 14 гадоў пазбаўлення волі. Палітыка трымалі ў цяжкіх умовах, змяшчалі ў штрафны ізалятар і адзіночную камеру. Сваякі Мікалая атрымлівалі інфармацыю аб гэтым праз крыніцу ў турме. Тым часам МОЗ актыўна рыхтуецца да 25 лютага выбараў дэпутатаў парламенту і мясцовых саветаў. Перад пачаткам калегіі міністэрства зладзілі паказальны выступ, на якім АМАП і ўнутраныя войскі прадэманстравалі між іншага ўменне душыць масавыя беспарадкі. Сілавікі прадэманстравалі атаку на ахоўваны аб'ект. Яго адбівалі аўтаматычнымі гранатамётамі і мінамётамі. Затрымлівалі і кідалі ў тазак хуліганаў, што напалі на аўта. У экіпіроўцы са шчытамі супрацьстаялі натоўпу з дручкамі. Сегодня самая главная задача – профессиональная подготовка бойцов. Мы уделили, в том числе на коллегии, обеспечению охраны общественного порядка во время проведения электоральной кампании. Особенно обеспечению безопасности тех госслужащих, которые будут принимать участие в процессе голосования. Это избирательные комиссии, участковые комиссии. И я хочу сказать всем, что не только в целом безопасность и охрана общественного порядка будет обеспечена на избирательных участках, но и личная безопасность каждого члена избирательной комиссии мы обеспечим. Эта работа уже сегодня ведется. Эффективно велась борьба с преступлениями экстремистской направленности. Сегодня говорили о том, что первые результаты уже дает совсем недавно введенная система, республиканская система мониторинга общественной безопасности, которая помогает в раскрытии преступлений. Польшча плануе ўмацаваць сцяну на мяжы з Беларусю. Пакуль яна недастаткова шчыльная, каб цалкам выключыць перасячэнне мяжы нелегальнымі мігрантамі. Пры гэта паведаміў кіраўнік Міністэрства ўнутраных справаў і адміністрацыі Польшчы Марцін Кірвінскі. Мы хочам абавязкова ўзмацніць гэтую агароджу большай колькасцю электронікі, дэтэктараў руху, каб даць больш часу памежнікам прыехаць, калі ў ёй нешта зламалі. Пры гэтым Кірвінскі дадаў, агароджа не дзіравая, як рэшта. Толькі за мінулыя сотні 5 замежнікаў спрабавалі незаконна перакрочыць беларуска-польскую мяжу на ўчастку памежнай заставы ў Белавежы. Улада бумагу шукаюць расійскія прыставы. Беларускі блогер мае нясплачаныя штрафы за паркоўку і перавышэнне хуткасці, а таксама запазычанасць перад падатковай службай на амаль 300 000 расійскіх рублёў або амаль $3300 у эквіваленце. Зарабляеш улад бумага на сваім кантэнце каля $1 мільёна штомесяц. Гадавое абарачэнне ягонай кампаніі складае $5 мільёнаў. У Кіева-Пячэрскай лаўры зноў ператрусы. Служба бяспекі ўкраіны прыйшла да святара, што каардынаваў пастановачныя акцыі пратэсту падчас вяртання маёмасці лаўры дзяржаве. Пра гэта паведамляюць выданні «Украінская праўда» і РБК «Украіна» са спасылкамі на ўласныя крыніцы ў спецслужбах. Летась у сакавіку Кіева-Пячэрская лаўра абвесціла пра скасаванне дамовы аб арэндзе з Украінскай праваслаўнай царквой Маскоўскага патрыархату, аднак памяшканне лаўры замыкалі знутры і перашкаджалі пачынаць дзейнасць камісіі інвентарызацыі маёмасці. Таксама СБУ правяла праверкі дзясяткаў служыцеляў УПЦ Маскоўскага патрыархату паводле падазрення ў распальванні варожасці і падтрыманні вайны. У Літве ухвалілі існаванне незалежнай ад Масквы праваслаўнай царквы. Яна будзе падпарадкоўвацца Канстантынопольскаму патрыархату. Два святары гэтай праваслаўнай царквы беларусы. Гэта Георгій Рой і Александр Кухта. Агулам у складзе новай структуры 10 святароў. Амаль усе яны раней служылі пад кіраўніцтвам расійскай праваслаўнай царквы. Але ўступілі ў канфлікт з кіраўніцтвам РПЦ за падтрыманне вайны Расіі супраць Украіны патрыярхам Кірылам. Дыяцэзія, якая ў падпарадкаванні Маскоўскага патрыярхату, таксама працягне існаванне ў Літве.
І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20-й. Заставайцеся з намі.